Мір Лариса Гапеева. Мір – гэта сонца, святло, чалавечага сэрца, цяпло, светлая з'ява зямная, добрая справа людская. Мір – гэта заўтрашні дзень, вясёлкавы, яркі прамень, цёплая росная рань, спеў салаўя на світанне. Мір – гэта неба ў блакіце і васількі ў спелым жыце, ціхае плюсканне хваляў і чысціня сініх даляў. Мірныя нівы, палеткі, у лузе духмяныя кветкі, зачараваны спакой і цішыня над зямлёй. Хай будзе мір ва ўсім свеце, шчасце на нашай планеце, блакітным і чыстым неба, і больш нічога не трэба. Мір зберажом і планету, зямлю прыгожую гэту, якая раем завецца, і дзе дзяцінства смяецца.